Гістарычная падзея. На фінішную прамую выйшлі намаганні прыцягнуць да адказнасці Лукашэнку за дапамогу ў прымусовым вывазе дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў Украіны. Абвінаваўчае заключэнне рыхтуе спецтрыбунал, які ўжо ў сваім статуце не прызнае для беларускага рэжыму аніякай магчымасці амністыі. Ян Федарович працягне. Президент Украины Владимир Зеленский и генеральный секретарь Рады Европы Ален Берсе сёння маюць падпісаць пагадненне аб стварэнні спецыяльнага трыбуналу ў пытаннях прававых аспектаў агрэсіі Расійскай Федэрацыі супраць Украіны. Таких трибуналов у истории там на 100 год ствараюцца там 1, 2, 3, 4, да, можно вспомнить там про Югославию, Нюрнбергскі, вось Руанда, и гэта безумоўна ставіць падкрэслівае, што злачынствы ва ўкраіне яны ідуць там побач з самымі жорсткімі і страшнымі злачынствамі супраць чалавечнасці. У межах трыбуналу суддзя мусіць даць прававую кваліфікацыю, хто менавіта вінаваты ў расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Працягваннем да адказнасці займаюцца ўжо самі страны, удзельнікі трыбунала. Яны могуць у тым ліку канфісковаць сродкі, маёмасць, якія знаходзяцца там у іх юрысдыкцыях, калі будзе прысуджана кампенсацыя. Я веру, што такое пытанне павінна разглядацца ў рамках гэтага трыбунала, і гэта ўжо можа стаць пэўным механізмам працягвання да адказнасці. У пагадненні ёсць згадка пра адказнасць рэжыму Лукашэнкі, які надаў тэрыторыю Беларусі для расійскага ўварвання ва ўкраіну. Дадзены трыбунал таксама не прызнае функцыянальных імунітэтаў дыктатара, таксама як якіх-небудзь актаў амністыі. Гэта азначае, што будзе выконвацца крытэрый індывідуальнай адказнасці. Нават калі ён сябе лічыць прэзідэнтам, альбо суд будзе лічыць, што ён з'яўляецца прэзідэнтам, імунітэт на яго не распаўсюджваецца. На дадатак Лукашэнку назвалі датычным да вывазу украінскіх дзяцей. Адмысловую папраўку ўнеслі з ініцыятывы кіраўніка НАУ. На дзень 14 жніўня летась не менш як 3,5 тысячы украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў Украіны былі гвалтоўна перамешчаныя праз або на тэрыторыю Беларусі. Гэта ўсё з'яўляецца ваенным злачынствам. І ў гэтым кантэксце мы таксама дамагаемся адказнасці Лукашэнкі, але ўжо ў рамках міжнароднага крымінальнага суда. Двойчы Народнае антыкрызіснае ўпраўленне фармальна, працэсуальна перадало ў офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда сабраныя матэрыялы. Працэс пошуку і прыцягнення вінаватых у вайне супраць Украіны да адказнасці можа заняць пэўны час. Аднак, як паказвае практыка аналагічных трыбуналаў, гэтыя асобы рана ці позна трапяць на лаву падсудных. Ян Федарович, Белсат. Менск з афіцыйным візітам наведвае прэзідэнт Кубы Мігель Дыяс-Канель. Па прылёце ён найперш скіраваўся ў палац незалежнасці. Пасля прыватнай размовы з госцем Александр Лукашенко заявіў, што Беларусь і Куба умацоўваюць мір і бяспеку на планеце. Лукашенко бачыць перспектывы супрацы з Кубай у развіцці эканомікі. У першую чаргу ў галіне харчавання, мадэрнізацыі прамысловасці, будаўніцтва, транспарту, здабычы карысных выкапняў і фармацэўтыкі. На Кубе ўжо створаны праект для збору беларускіх трактароў і найбліжэйшым часам плануюць запусціць супольную вытворчасць у вобласці біятэхналогіі і фармацэўтыкі, а на Віцебшчыне збіраюцца зладзіць супольную вытворчасць анкалагічных і імуналагічных прэпаратаў. Якую карысць Беларусі можа прынесці эканамічная супраца з адной з найбяднейшых краінаў Карыбскага басейну, мы запыталі ў кандыдата гістарычных навук Яўгена Красуліна. Куба, у сваю чаргу, зноўку прапануе сабе як брама ў Лацінскую Амерыку для еўразійскіх тавараў, у тым ліку беларускіх. Таксама ўзнікаюць пытанні, наколькі Куба можа адэкватна адыграць гэтую ролю, наколькі лацінаамерыканскім краінам патрэбныя беларускія тавары, ось асабліва улічваючы пытанні лагістыкі. Так што, калі прааналізаваць эканамічныя перспектывы вынікаў гэтай сустрэчы, яны ніякія, як заўжды падобныя сустрэчы. Агент КДБ Алексей Лабеев лятаў у Шры-Ланку са зніклую спікеркою Каардынацыйнай рады Анжэлікаю Мельнікавую не адзін. Пра гэта паведамілі кіберпартызаны. У той жа час на экзатычных выспах былі і іншыя прадстаўнікі спецслужбаў Беларусі.
Летась у студзені на Шры-Ланку разам з Мельнікавай і Лабеевым ляталі былыя супрацоўнікі сілавых ведомстваў. Былы працаўнік дэпартаменту фінансавых расследаванняў Андрэй Андрэеў з жонкай Ірынай Андрэевай, былой супрацоўніцаю барысаўскага РАУС. Акрамя іх, адначасова з Мельнікавай і Лабеевым на Шры-Ланцы быў агент КДБ з пашпартам прыкрыцця. Ягонае імя вядомае кіберпартызанам, але не называецца ў мэтах следства. Акрамя таго, рэйсам, якім Лабеев і службы ляцелі ў Маскву, ляцелі былыя калегі Мельнікавай, працаўнікі і дырэктар Кока-Кола Беўрыдж Беларусь. Апошнія не паляцелі на Шры-Ланку, а засталіся ў Маскве. Былая спікерка каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава знікла ў сакавіку, паводле чаго Польшча распачала крымінальную справу. Кіберпартызаны заявлялі, што Мельнікава зняла з рахунку свайго фонду каля 150 тысяч долараў, якія ёй не належалі. Нацыянальны банк намагаецца ўтаймаваць інфляцыю, якая ўжо пабіла ўсе прагнозы і планы на гэты год. Па дапамогу Нацбанк пастанавіў звярнуцца да грамадзянаў і пастанавіў падвысіць стаўку рэфінансавання на 0,25%. То бок зрабіць больш дарагімі крэдыты. Ці гэта дапаможа? Тэму працягне Валера Руселік. Сёння пачынае дзеяць новая стаўка рэфінансавання, падвышаная Нацыянальным банкам да 9,75% гадавых. Папярэдняя стаўка, ніжэйшая на 0,25%, пратрымалася нязменна 2 гады. Паводле кіраўніцтва Нацбанку ў вайчыннай эканоміцы расце і інфляцыя, і грашовая маса, і спажывецкі імпарт. Во-первых, в результате повышения заработной платы в целом по стране происходит рост потребления, приводящий к существенному увеличению потребительского импорта. Во-вторых, рост доходов повышает кредитоспособность граждан, что в свою очередь ведет к повышенному спросу на импортные товары длительного пользования. То бок заробкі растуць, адпаведна грошай у людзей больш, але купляюць яны чамусьці не айчынную, а імпартную прадукцыю. Цікава чаму? Можа, таму, што айчынная прадукцыя з нейкіх там прычынаў не такая якасная, як імпартная? Загадка. Што да падвышэння стаўкі рэфінансавання, то, як заўважае эканаміст Александр Кнырович, гэта цалкам лагічная захада для слабой беларускай эканомікі, асабліва з улікам адсутнасці фактычнай мяжы паміж нашай краінаю і Расіяй, а значыць і эканамічнымі праблемамі апошняй. Мы знаходзімся ўсё ж такі ў некай саюзнай дзяржаве з адкрытымі мяжамі, і калі у России инфляция каля 10%, толькі тая, якую назіраюць, то ў Беларусі павінна быць такая інфляцыя, і таму ставка рэфінансавання павінна рухацца ўверх. Но я нагадаю, што ў России ставка рэфінансавання большая за 20%. То бок тыя ж крэдыты для прадпрымальнікаў у Беларусі, якія якраз такі і выдаюцца з улікам стаўкі рэфінансавання ад Нацбанку, будуць толькі даражэць. Если кредит, допустим, процентная ставка, там указано, что ставка по кредиту равна ставке рефинансирования плюс какой-то там процент, то тут уже прямое такое влияние, да, то есть оно сразу автоматически повышается. Для остальных кредитов, это новых кредитов, оно, если и будет, то оно будет таким, ну, где-то может и не повыситься, но по каким-то инструментам банки, да, могут повысить. Што праўда, рублёвыя дэпазіты таксама робяцца больш прывабныя. Менавіта на тое, што беларусы панясуць свае ашчаджэнні ў банкі і гэткім чынам праінвестуюць айчынную эканоміку, Нацбанк і разлічвае. Валер Руселік, Белсат. Сезон адключэння гарачай вады працягваецца. Профільныя арганізацыі публікуюць спіс з усё новых адрасоў, дзе мае быць адключаная гарачая вада. Тым часам беларусы ў сацыяльных сетках скардзяцца на якасць і халоднай вады. З кранаў цячэ ці то капучына, ці то квас, жартуюць нашыя суайчыннікі. А што ж застаецца рабіць, апроч таго, як жартаваць? Без каментара. Беларусь самая лучшая страна. Капучино, пожалуйста. Это холодное. Это горячее. Кока-кола.
раза в неделю идет такая вода. Забиваются все фильтра.